Прывітанне, вы на канале Гродно 1127 і сёння мы падрыхтавалі тэму, якая будзе прысвечана жывёлам, а дакладней коням з гродзенскага ўзвода міліцыі, на якіх патрулявалі горад. Калі з'явіўся і чаму ён знік, навошта быў патрэбны гэты ўзвод і іншыя цікавосткі з гісторыі ў нашым новым невялікім відэа. Не пашкадуйце падабайку, а таксама падпішыцеся на нас, калі яшчэ не зрабілі гэтага. Гродзенскі конны ўзвод сфарміравалі ў 1991 годзе. Першых коней міліцыянтаў бралі ў калгасах, але з часам перайшлі на пародзістых. З-за таго, што праца для жывёлаў была стрэсовая, то і падрыхтоўка была адпаведная. Жывёлаў трэніравалі, узрываючы побач з імі петарды, кідалі дымавыя шашкі. Усё гэта трэба было, каб коні не пужаліся шуму, крыкаў і стрэлаў. Самае галоўнае пытанне, навошта ў Гродні патрэбен быў конны ўзвод, а вось зараз і патлумачым. Коні неслі службу ў складана дасяжных месцах, куды было складана праехаць на аўтамабілі. Напрыклад, у лесапарку Пышкі каля возера Юбілейна альбо ў Румлёўскім парку. Таксама коней можна было ўбачыць на набярэжнай Нёмана альбо ў дачных кааператывах. Былі выпадкі, калі конны ўзвод нават пераследаваў п'янага матацыкліста, а падчас футбольных матчаў яны неслі службу на стадыёне, каб сачыць за парадкам сярод заўзятараў. За кожнага каня адказвалі 2 міліцыянта з гэтага ўзвода. Іх кармілі, паілі ды чысцілі. Час ад часу жывёлы працавалі не толькі ў міліцыі, але і ў калгасах, дзе зараблялі за працу сенам і аўсом. Дарэчы, ведаеце, якія мянушкі давалі жывёлам? Вось некаторыя з іх. Фокс, імбір, даклад, цёма. Гродзенскі конны ўзвод быў адзіным падобным падраздзяленнем у Беларусі, але ў 2006 годзе яго расфарміравалі. Асноўны аргумент – эканамічная немэтазгоднасць. Калі папросту, то ўтрымліваць такі ўзвод было дорага. У выніку пару коней завезлі ў Мінск, а іншых аддалі на мяса. Сёння пра працу коннага ўзвода ў Гродні нагадваюць фотаздымкі і відэа, якія мы паказалі. Але летась у Лідзі пачаў патруляваць вуліцы свой конны ўзвод, а на гэтым тыдні конны патруль пачаў сачыць за парадкам у мінскіх зонах адпачынку. Як думаеце, ці варта ў Гродні аднавіць працу коннай міліцыі? Напішыце свае думкі ў каментарах. Таксама не пашкадуйце падабайку, калі вам спадабалася відэа, і падпішыцеся на наш канал. А больш гістарычных цікавостак вы можаце даведацца на нашых старонках у Instagram і Telegram. Спасылкі пакінем у апісанні пад відэа.